Не, вы бачылі, што робяць гэтыя скульптуры? Яны працуюць не з плоскай паверхні, а з аб'ёмам. Скульптуру можна абысці вакол, разгледзець з розных бакоў, адчуць яе форму целам і позіркам. Яна можа быць велізарнай ці зусім маленькай, часткай будынка ці самастойным творам, нерухомай ці быццам гатовай да гэтага руху. Разбярэмся, якой бывае скульптура на рэальных прыкладах з гісторыі мастацтва. Скульптура бывае вялікая. Такая скульптура ствараецца для адкрытай прасторы і часта звязана з рэлігіяй, дзяржавай ці важнымі гістарычнымі ідэямі ды падзеямі. Адзін з самых уражлівых прыкладаў статуя Будды Майтрэю ў Ішане, ў Кітаі, створаная ў часы дынастыі Тан. Яе пачалі высякаць у скале ў 713 годзе і праца працягвалася амаль 90 гадоў. Агульная вышыня статуі 71 метр, даўжыня пальца рукі 8 метраў, а галавы амаль 15. Будда нібы вырастае з гары, ягоная галава на ўзроўні вяршыні, а ступні ўпіраюцца ў раку. Гэта не проста выява, а частка прыроднага ландшафту. Азіяты ўвогуле разумеюць у каласальным. Да вялікіх скульптур адносяцца гіганцкія выявы канон Бадхісатвы міласэрнасці. Вось такая ў Кітаі вышынёй 99 метраў, а вось гэтая ў Японіі ажно 100 метраў вышынёй. Цікава, гэта ў іх там быў конкурс, хто вышэй зробіць. Унутры японскай статуі нават знаходзіцца ліфт, храм і 108 невялікіх статуй Буд, то бок скульптура становіцца цэлым светам унутры сябе. Яшчэ адзін сучасны прыклад – статуя адзінства ў Індыі. У ёй 182 метра, а разам з пастаментам дык ввогуле 240. Вусціш. Скульптура бывае маленькая. Так, бо яна насамрэч не павінна быць абавязкова вялікай. Часам менавіта маленькі памер робіць яе асабліва кранальнай. У Стакгольме ёсць скульптура «Хлопчык, што глядзіць на месяц», створаная Элісам Эрыксонам. Яна зусім невялічкая, але вельмі вядомая. Скульптар адлюстраваў самога сабе ў дзяцінстве. Хлопчык, які не спіць і глядзіць у неба. Гэты твор не пра ўладу ці рэлігію, не пра багоў ці каралёў, а пра асабістыя ўспаміны і пачуцці. І гэта працуе. Ужо шмат год гэты маленькі хлопчык улюбёнец жыхароў Стакгольма. Тыя ўзімку апранаюць скульптуру ў мініяцюрныя рэчы, што адмыслова вяжуць спецыяльна для гэтай статуі. Скульптура як частка цэлага. Часам скульптура з'яўляецца часткай архітэктуры ці вялікага ансамбля. Выдатны прыклад – храм Сандзюсань-гэндо у Кіёта, вядомы як храм 33 прастор. Унутры знаходзіцца, увага, 1000 статуй Бадхісатвы канон. Кожная асобная фігура мае асаблівы сэнс, мае індывідуальныя рысы, але па-сапраўднаму ўражвае менавіта іх мноства. І гэты бясконцы рытм, дзе кожная статуя – частка вялізнага цэлага. Тое самае можна сказаць і аб каралеўскім партале сабора ў Шартры, 13 стагоддзя, Францыя. Скульптуры прарокаў і цароў убудаваныя ў архітэктуру партала. Яны не проста ўпрыгожванні, яны каменная біблія, якая сустракае тых, хто ўваходзіць у храм. Скульптура самастойная. Пры гэтым скульптура, па вялікім рахунку, не мае патрэбы ў будынку ці ансамблі, каб быць зразумелай. Выдатны прыклад – Давід Данатэлла, сярэдзіна 15 стагоддзя. Гэта першая аголеная статуя ў поўны рост, створана ў Еўропе з часоў антычнасці. Яна стаіць свабодна, яе можна абысці, разгледзець з усіх бакоў, і гэта такі сабе сімвал таго індывідуалізму, што атрымаў штуршок і развіццё ў еўрапейскай культуры, пачынаючы з таго часу. Да самастойных скульптур адносяцца і статуя свабоды, створаная Бартольдзі пры інжынернай падтрымцы Гюстава Эйфеля, таго, хто вежу пабудаваў парыжскую. Гэта моцны сімвал, які, наўпростава фармуе прастору вакол сабе і уяўляе нешта вельмі важнае. Скульптура статычная. Такая скульптура выглядае устойлівай, спакойнай і нібыта застылай назаўжды. У старажытным Егіпце гэта было асабліва важна. Напрыклад, скульптурная група фараона Менкаўра з багінямі. Яны адлюстроўваюць фігуры, што стаяць прама, амаль без руху. І гэта не выпадкова. Егіпцяне верылі, што скульптура павінна быць вечным домам для душы.
І ў пазнейшыя часы скульптары працягвалі свядома выкарыстоўваць статыку як элемент мастацкай выразнасці. Паглядзіце скульптуру «Смерць Сакрата» аўтарства Марка Антакольскага. Герой тут нерухомы, і гэтая нерухомасць ва ўсіх сэнсах узмацняе трагізм моменту. Скульптура дынамічная. А вось гэтая, наадварот, перадае рух ці напругу, быццам дзеянне вось-вось працягнецца. Ці не самы вядомы прыклад – антычны дыскабол Мірона. Атлет выяўлены ў момант замаху, і глядач адчувае, што вось-вось зараз усё пачнецца. У эпоху барока адбудзецца яшчэ адзін, нават большы ўздым дынамікі ў мастацтве. Давід Берніні. Вось фігура ў момант атакі. Ягонае цела скручана, твар напружаны, уся скульптура нібыта круціцца ў прасторы. У 20 стагоддзі ідэя руху дойдзе да сваёй мяжы ў працы Умберта Бачоні «Унікальныя формы бесперапыннасці ў прасторы». Тут рух стаў ужо галоўнай тэмай, а чалавечае цела толькі носьбіт гэтай энергіі. Скульптура рэалістычная. Рэалістычная скульптура імкнецца перадаць цела і твар максімальна праўдападобна. Бюст Неферціці ўражвае дакладнасцю рысаў пры адначасовай некаторай стылізацыі. Статуя падаецца жывой. Чаму так, я распавядаў у эпізодзе пра партрэт. Паглядзіце ў профілі. А што тычыцца колеру, то трэба нагадаць, што амаль усе культуры ў гісторыі чалавецтва расфарбоўвалі свае скульптуры. Грэкі не ёсць выключэннем. І так, у Венеры Мілоскай быў мейк. У антычнасці скульптуры былі расфарбаваны, каб падавацца жывымі. Прыклад вось такая кора і сучасная рэканструкцыя яе роспісу. Белай аголенай паверхня мармуру стане ўжо ў скульптуры новага часу. Але адсутнасць колеру не замінала ўражваць гледачоў рэалізмам эфектаў. Добры прыклад гэтага зноўку ж Берніні, бацька скульптурнага барока. А ў 19 стагоддзі майстры працягвалі развіццё гэтых дзіўных эфектаў. Напрыклад, дзяўчына ў вуалі італьянскага скульптара, выразаная з аднаго блока карарскага мармуру. Але аўтар стварыў ілюзію найтанчэйшай амаль празрысткай тканіны. А ўжо ў нашыя часы з'явіліся аўтары, якія ствараюць увогуле гіперрэалістычныя фігуры. Іх лёгка было б прыняць за жывых людзей, калі б не гульня з памерам, за якой твор яшчэ больш удзейнічае на гледача. Скульптура стылізаваная. Прынцыпова іншы шлях стварэння скульптуры – гэта стылізацыя, то бок не дакладнае капіраванне рэчаіснасці, рэальнасці, а яе абагульненне ці трансфармацыя. Адна з найстаражытнейшых скульптур свету – гэта Венера з Холефельса 35 тысячагоддзяў таму назад. Чым не авангард? Менавіта на старажытнае мастацтва дагістарычных часоў. На кікладскіх ідалаў ужо больш блізкіх да нас часоў крытамікенскай культуры, на афрыканскія ды палінезійскія маскі абапіраліся творцы ў пачатку 20 стагоддзя. Канстантін Бранкузі спрасціў форму максімальна. Ягоныя скульптуры не адлюстроўваюць чалавека літаральна, а перадаюць ідэю агульных рысаў чалавечага, агульнага вобразу. Як жа прыгожа яны гэта робяць. Дарэчы, манекены ў нашых сучасных крамах адзення белыя з-за скульптараў адраджэння, а твары страцілі дзякуючы авангарду Бранкузі, Малевіча ды Соні Дэланэ. Скульптура абстрактная. Так, скульптура можа наогул не адлюстроўваць рэальныя аб'екты. Калі ў працах Жуана Міро, што стаяць у Парыжы, мы яшчэ штосьці можам зразумець, дзе там галава, дзе там цела, то вось твор Аніша Капура «Свет дагары нагамі». Ён, канешне, адлюстроўвае рэчаіснасць, але гэта наша рэчаіснасць, а не тая, што выявіў скульптар у сваім творы. Падсумоўваючы, скульптура бывае рознай. Вялікай, маленькай, спакойнай, шалёнай, рэалістычнай ці абстрактнай. Яна значна часцей трапляецца нам у гарадскім асяроддзі, чым тая самая жывапіс, і з'яўляецца відам мастацтва, ігнараваць які немагчыма. Занадта матэрыяльная, надзвычай прысутная і заўсёды вельмі упэўненая ў сабе. Што я маю на ўвазе? А ведаеце што? Спытайце ў сваіх бацькоў, яны падкажуць. Ну а з вами был Микита Мунич. Пока-пока.